Беларусь – гэта частка рускага міра ці кандыдат у еўразвяз? А можа, мы маем магчымасці заставацца нейтральнай, незалежнай дзяржаваю паміж Захадам і Ўсходам і карыстацца сваім месцам на зямлі, не ўваходзячы ў палітычныя саюзы, і жыць заможна і спакойна. Вітаю, спадарства, з вами Ярослаў Сцешык. На Белсаце праграма «Глобальнае пытанне». Сённяшняя тэма – суседства з еўразвязам. Напрыканцы чэрвеня ў Менску у Міністэрства замежных справаў быў тэрмінова выкліканы прадстаўнік еўразвязу ў Беларусі Дырк Шубель. Дыпламата паставілі перад фактам, яго выганяюць у Брусэль, а Беларусь прыпыняе дзеянне пагаднення аб рэадмісіі, вяртанні мігрантаў і удзел у праграме «Усходняе партнёрства». Гэта быў адказ на шырокія еўрапейскія санкцыі, уведзеныя за фальсіфікацыю выбараў, брутальнае задушэнне мірных пратэстаў, катаванне палітвязняў і паветранае піратства адносна рэйсу Афіны-Вільня. Лукашенко хотел показать, что он является хозяином, и он контролирует ситуацию. И тут, как говорится, принцип политики глаз за глаз. Вот, вы нам санкции выдвинули, и мы сделаем вам хуже. Але санкцыі за санкцыі увесці проста немагчыма. Сілы няроўныя. Таму на зло маме адмарозілі вушы, прыпынілі ўдзел у праграме «Усходняе партнёрства», ад якога Беларусь мела шмат выгадаў. Усходняе партнёрства было такой асноўнай рамкай палітычнага ўзаемадзеяння паміж Беларусю і Еўрапейскім Саюзам. Бо для Еўрапейскага Саюза гэта даволі важная праграма, якая злучае ўсе 6 краінах усходніх партнёраў, усходніх суседзяў Еўрапейскага Саюза. Праграма існуе ўжо 12 гадоў. Усходняе партнёрства – гэта спосаб еўразвязу наладзіць двухбаковыя дачыненні з усходнімі суседзямі. Удзельнікі – Арменія, Азербайджан, Беларусь, Грузія, Малдова і Украіна. Запрашалі і Расею, але тая адмовілася. Гэта не інтэграцыйны праект. Арменія і Азербайджан дагэтуль ваююць паміж сабой, але паралельна удзельнічаюць ва ўсходнім партнёрстве. І не зацягванне новых чальцоў у еўразвяз. Удзел у праграме ніяк не залежыць ад інтэграцыі з той жа самай Расеяй. Як ні дзіўна, еўрапейцы выдаюць на ўсходняе партнёрства мільярды еўраў, каб атрымаць прыбытак – грашовы і ускосны. Перадусім на продажы еўрапейскіх тавараў і тэхналогіяў. Чым менш бар'ераў, мыта і бюракратыі, тым вышэйшыя абароты. Коли ми говоримо про зв'язки з країнами, це економіки і це обмін. Калі мы кажам пра сувязі з краінамі еўразвязу, гэта сувязь эканомік, абмен, імпартна-экспартныя аперацыі, якія вызначаюцца ў выніку нашай узаемнай супрацы. Еўразвяз разлічвае пры дапамозе гэтай праграмы атрымаць нейкія палёгкі пры гандлю, таксама безвіз, таксама выгадны як адной краіне ўсходняга партнёрства, так і еўразвязу, таму што гэта грошы, гэта працоўная сіла. Вось асноўныя прыярытэты праграмы «Усходняе партнёрства». Эканамічнае развіццё і шырокія рынкавыя магчымасці, узмацненне інстытутаў кіравання і прынцыпу вяршэнства права, узмацненне сувязяў, у тым ліку транспартных, энергаэфектыўнасці і экалагічнасці, а таксама мабільнасць і кантакты паміж людзьмі. Гэта і спрашчэнне візавага рэжыму. Ізалявацца пры глобальным свеце немагчыма, калі гэта краіна лічыць сябе дэмакратычнай, калі яна заможная, калі яна тым больш знаходзіцца ў еўрапейскім рэгіёне. Таму еўразвяз выбраў актыўнае добрасуседства. І не толькі з намі. Шмат гадоў працуе праграма «Звяз для міжземнамор'я» для супрацы з краінамі ад Албаніі да Алжыру. І калі еўразвяз інвестуе ў магутныя сонечныя электрастанцыі ў Марока ці пастаўляе ў Туніс абсталяванне для аховы ўзбярэжжа, ён робіць гэта дзеля агульнай выгады і бяспекі. Проста каб побач не было войнаў і крызісаў. Але нам які інтарэс удзельнічаць у еўрапейскіх гешэфтах? Інтарэс немалы, каля 100 мільёнаў еўраў на год. І гэта толькі тое, што еўразвяз і дзяржавы-партнёры еўразвязу давалі Беларусі без працэнтаў, тлумачыць Андрэй Ягораў. Часткай гэтай дапамогі гэта, канешне, было ўсходняе партнёрства. Акрамя гэтага былі крэдыты міжнародных фінансавых інстытуцыяў, напрыклад, Еўрапейскага банка, Еўрапейскага інвестыцыйнага банку. Вада ў беларускіх гарадах, цеплавыя і электрычныя сеткі, рэканструкцыя дарог, развіццё банкаўскай сістэмы,
тэмы, спрыянне малому і сярэдняму прадпрымальніцтву, рэканструкцыя гістарычных каштоўнасцяў, падтрымка культуры і навукі. Еўразвяз вылучаў грошы на безліч праектаў у Беларусі, у тым ліку і на ўзмацненне беларускіх межаў і стварэнне міграцыйных цэнтраў для тых, хто мяжу парушае. А яшчэ былі танныя еўрапейскія крэдыты. Толькі Еўрапейскі інвестыцыйны банк з 2014 году укладаў Беларусь каля 500 мільёнаў еўра там у розныя праекты, якія ў асноўным былі звязаныя там з беларускай дзяржавай. У прынцыпе, ўся гэтая дапамога па большасці яе гэта там 80-90%, гэта дапамога наўпрост ці ўскосна звязаная з цэнтральнымі альбо мясцовымі ўладамі. Гэта дазваляла выбудоўваць больш якасныя адносіны і з міжнароднымі фінансавымі інстытуцыямі. Гэтая праграма давала Беларусі шмат падтрымкі ў сэнсе ўступлення ў сусветную гандлёвую арганізацыю. Пры гэтым усходняе партнёрства зусім і не інструмент зрынання дыктатараў. У Брусэлі доўга трывалі і Лукашэнку, і Ільхама Аліева, спрабуючы заахвоціць іх менш парушаць правы грамадзянаў. Узровень дапамогі залежаў ад жадання дзяржавы супрацоўнічаць і ад прагрэсу ў дэмакратызацыі. Беларусь не надта жадала гэта рабіць, таму хутчэй была аўтсайдерам у межах усходняга партнёрства, але тым не менш атрымоўвала даволі шмат ад усходняга партнёрства. Ну, у параўнальным сэнсе гэта было значна больш, чым ад супрацоўніцтва там з той самай Расійскай Федэрацыі, калі мы разглядаем такого кшталту праекты дапамогі, якія былі тэхнічнай дапамогі для Беларусі, і там танныя крэдыты, якія магла атрымоўваць Беларусь. Гэта была свядомая палітыка ўладаў Беларусі. Было сказано, когда ситуация изменится, Беларусь может стать полноценным членом Восточного партнерства. И, по-моему, это было правильно. Мы выдержали эту политику, мы выдержали эту линию. Мы не связали себя с режимом Лукашенко, хотя некоторые попытки были, даже со стороны Евросоюза. Некоторые политики говорили, что тут надо перешагнуть эту идеологическую полосу, надо сотрудничествовать. Але гэта было б здрада і грамадзянскай супольнасці Беларусі. Дыктатура Лукашэнкі не зацікаўленая ў дэмакратыі, у якім-кольвек прагрэсе ў пытанні правоў чалавека і ліберальных каштоўнасцяў. У выніку і Беларусь, і беларусы страчваюць шмат магчымасцяў. На сёння лідары ў праграме «Усходняе партнёрства» – гэта Украіна, Молдова і Грузія. Там идут и реформы, и помощь, и макрофинансовая помощь, безвизовый режим с Евросоюзом. Іншого формату поки що ми не маємо. Іншага фармату ў нас пакуль няма. І ў гэтым фармаце ўзаемадзеяння ў нас вельмі шмат перавагаў. У прыватнасці скажу, як прафесар кафедры замежна-эканамічнай і мытнай дзейнасці. У нас ёсць праграма «Эразмус», «Усходняе партнёрства», магчымасці для Украіны, праграма адукацыйнага абмену з еўразвязам, абмен студэнтамі, прафесарамі. І моладзь вельмі добра разумее, навошта нам гэта трэба. Цяпер, пасля прыпынення ўдзелу ў праграме, прэм'ер-міністр Роман Галоўченка абяцае знайсці замену еўрапейскім грошам у азіяцкіх інвестараў. Але ў еўразвязе кажуць, што дзеянні рэжыму Лукашэнкі не маюць ніякай сілы, бо не для яго праграму стваралі, а для беларускага народу. Гэта нелегітымнае рашэнне нелегітымнага рэжыму. Разам з тым, я заўважыла, што абраны прэзідэнт Беларусі Святлана Ціханаўская падтрымлівае ўсходняе партнёрства, важную супрацу між Беларуссю і еўразвязам. Так што Беларусь працягне ўдзел ва ўсходнім партнёрстве. Толькі на саміце ў снежні там больш не будзе Уладзіміра Макея, а будуць прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў. Доўгі час удзел у еўрапейскіх праграмах быў для ўладаў спосабам дэманстраваць шматвектарную палітыку. Вось мы з усімі сябруем, гатовыя на любыя дыялогі і супрацу, дайце грошай. Але момант ісціны паказаў, якія каштоўнасці для рэжыму Лукашэнкі на першым месцы. Абсалютная ўлада любым коштам. Грубыя парушэнні дамоўленасцяў зрабілі беларускі крызіс пагрозою міжнароднай бяспецы, але наблізілі развязку. З вами быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы роўна праз тыдзень на Белсаце. Абмяркуем глобальнае пытанне.